Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добрай раніцы, сябры! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым дабраранку. А што, мы пачынаем раніцу з малявання? Ой, я хотела об гэтым же запытацца. Што, малююць усе? Тады зараз я дзяўчынкам і хлопчыкам растлумачу, што ім трэба рабіць. Слухайце, сябры, бярыце чыстыя лісты і фарбы, а лепш алоўкі ці фламастары, бо фарбамі можна запэцкацца, уключаеце сваю фантазію і пачынаеце маляваць усё, што заўгодна. Напрыклад, мой партрэт. Чакай, Кася, дай мне хоць слова ўставіць. Я нешта не так сказала. Усё так, але я падрыхтаваў з прыладаў для малявання гэтую кампазіцыю не для таго, каб маляваць. А для чаго тады? Для таго, каб стварыць ва ўсіх каляровы настрой. І у цябе гэта цудоўна атрымалася. Дзякуй, Лесічак. А галоўнае, каб павіншаваць вас сённяшнім святам, днём змешвання розных фарбаў. Якое цікавае свята. Так, цікавае і вельмі пазітыўнае. Яго могуць адзначаць і прафесійныя мастакі, і проста ўсе, хто любіць маляваць. Атрымліваецца, сёння можна расфарбаваць свой пакойчык усімі колерамі вясёлкі. Дзе тут мой вялікі пэндзель? А каб не сапсаваць сцены, лепш скарыстацца разнакаляровымі стікерамі ці павесіць паўсюль яркія малюнкі. А можна спячы торт і ўпрыгожыць яго каляровым крэмам, ружовым, салатным ці блакітным, і яшчэ паставіць на стол яркія рыжыя мандарынкі ці апельсінкі. Вось. Бачыце, якое я вам цудоўнае свята адшукаў? Лесік, ты проста мега-пазітыўны заяц, але мог бы папярэдзіць нас з Алісачкай з вечару, чтоб мы будзем адзначаць дзень змешвання фарбаў. А навошта? Каб мы апрануліся яшчэ ярчэй. І былі б падобны да папугаяў. Дзяўчынкі, вы і так цудоўна выглядаеце. Апрануты як трэба тэлевядучым. Не сумна, але з густам. Лесік, дзякуй. Ты сёння нас так хваліш, кампліменты гаворыш. Ага, прызнавайся, што нарабіў. Талерку мою любімую разбіў, цацку мою згубіў. А, што? Кася, а што ты так накінулася на Лесіка? Таму што ён паводзіць сябе вельмі падазрона. Занадта ветліва. Гэта ты, Касечка, звычайна так сябе паводзіш, калі шкоду якую-небудзь нарабіла. Загаворваеш зубы, адцягваеш увагу. Пакуль размова дойдзе да твайго ўчынка, ніхто ўжо злавацца не стане. Так, менавіта на гэта і быў разлік. Значыць, гэта ты нейкую шкоду зрабіла, так, Касечка? Ну, зусім маленечкую. І калі ўзгадаць пра дзень змешвання фарбаў, зусім і не шкоду нават. Я Лесік, учора на твой малюнак выпадкова гарбату праліла. І фарбы на ім крыху змяшаліся, але ён яшчэ прыгажэйшым стаў, ну, на мой погляд. Даруй мне, калі ласка. Ну ты, Касечка, даеш. Во хітруха. Нічога страшнага, я ж ведаю, з кім сябрую. Таму свой самы лепшы малюнак са стала прыбраў, калі ўбачыў, што ты з гарбатай у пакойчык накіравалася, а на стале застаўся той, што не атрымаўся. Тады ўсё ўвогуле цудоўна! І свята сёння можна адзначыць, і Лесік не злуецца, ўсё добра. І мульцік глядзець час надышоў. Ну як жа ўсё добра атрымліваецца? Мы зноў у дабраранку. І я нагадаю, што сёння незвычайнае свята. Дзень змешвання розных фарбаў. І таму можна сёння апрануцца ярчэй. Намаляваць прыгожую карціну. А можна ўзгадаць самага таленавітага мастака ў свеце. Лесік, каго ты маеш на ўвазе? Як яго імя? Самы цудоўны і таленавіты мастак – гэта сама прырода. Яна стварыла столькі прыгожых істот. Ага. Давайте зараз паглядзім на іх. З задавальненнем рады пазнаёміць вас з самымі прыгожымі істотамі ў свеце. Гэта шкляны матылёк. Крылы яго пазбаўлены каляровых лусачак, таму выглядаюць празрыстымі і дазваляюць матыльку злівацца з раслінамі і заставацца нябачным для птушак, якія на яго палююць. Які цікавы. А хто ў цябе наступны? У топе самых прыгожых істот. У топе самых прыгожых істот у мяне прыскі конь. Вельмі гарманічная і грацыёзная жывёла. Гэтыя коні маюць доўгую гісторыю, а яшчэ яны возяць залаты экіпаж англійскай каралевы. На такім коніку нават і катацца шкада. Ім можна
толькі любавацца. А што вы тады скажаце пра вось гэтую прыгажуню? Як палітра мастака. Сапраўды падобна. Знаёмцеся, рыбка-мандарынка. Называюць яе так таму, што яна падобна на ярка афарбаваную мантыю кітайскіх чыноўнікаў-мандарынаў. Я б цэлы акварыум такімі мандарынкамі засяліла. Можна паспрабаваць. Але дазвольце падоўжыць вас здзіўляць. Дазваляем. Таксама аднымі з самых прыгожых істот лічацца добра знаёмыя нам гарманічныя дэльфіны і казачныя птушкі-паўліны. А вось гэтую істоту вы, думаю, бачыце ўпершыню. Знаёмцеся, блакітны дракон ці блакітны анёл. А хто гэта? І дзе з ім можна пазнаёміцца? Ён жыве ў акіяне і з'яўляецца сваяком звычайнага смоўжыка. Прыгажун. Я пра такога сапраўды ніколі не чула. А ці чула ты пра павука Паўліна? Ён такі мілы. Павук! Мілы! Бррр. Лесік, гэтага не можа быць. А ты сама паглядзі. Сапраўды, міленькі прыгожы павучок. Ён зусім малюсенькі, не больш за 5 міліметраў. Жыве ў Аўстраліі і нядрэнна ўмее танцаваць. Вось паглядзіце на яго танец. Ой, смешны які, абаяльны. Ну, Лесік, умееш ты здзіўляць. Вы пакуль мульцік паглядзіце, а я падрыхтую працяг галерэі прыгажуноў, каб знаёміць вас далей. Паглядзім з задавальненнем. Што, гатовыя да сустрэчы з незнаёмымі вам прыгажунамі, якіх стварыла прырода? Вядома, гатовыя. Я ледзь дачакалася, пакуль мульцік скончыўся. Тады вашай увазе веераносны голуб. Які цудоўны. А дзе яго можна ўбачыць у прыродзе? У Новай Гвінеі. Але гэтых птушак, на жаль, засталося няшмат. Так што, каб сустрэць такога голуба, прыйдзецца пэўны час правесці ў чаканні ў гвінейскіх лясах. Абавязкова адпраўлюся, калі вырасту, у Новую Гвінею, каб паглядзець на гэтага голуба. Твае прыгажуны не скончыліся, Лесік? Ёсць з кім яшчэ пазнаёміцца? Ёсць. Вашай увазе магутны і грацыёзны белы бенгальскі тыгр. О, я іх па тэлевізары бачыла і ў кніжках пра іх чытала. Пра такіх тыграў складзена нават шмат міфаў і легенд. Яны вельмі рэдкія. На 10 000 звычайных бенгальскіх тыграў нараджаецца ўсяго адзін белы. Як цікава. А зараз падрыхтуйцеся адчуць замілаванне. Калі вы незнаёмыя з самай абаяльнай ліскай у свеце, вось яна. Ой, які цуд! Які абаяльны звярок! Я б з ім з задавальненнем пасябравала. Гэтыя ліскі жывуць у пустынях паўночнай Афрыкі, але іх можна трымаць як хатніх гадаванцаў. Яны не капрызныя і пазітыўныя. Ну, Лесік, дзякуй табе. Ты сёння нам столькі прыгожых істот прадставіў. Сябры, можаце расказаць пра гэтых незвычайных жывёл, птушак і насякомых сябрам у школах і дзіцячых садках. Здзівіце іх, як мы здзівілі вас. А зараз, Лесік, адпачні. Мы табе і гледачам мульцік пакажам. Пагляджу з задавальненнем. Колькі цікавай, весёлай і карыснай інфармацыі мы сёння атрымалі, дзякуючы нашаму эрудыту Лесіку. І як гэта, Лесік, у цябе атрымліваецца столькі ведаць? Вельмі проста. Па-першае, я люблю чытаць кнігі. І энцыклапедыі для дзяцей люблю. Іх зараз шмат. І папяровых, і электронных. А па-другое? Па-другое, я люблю размаўляць з сябрамі. Мы абменьваемся цікавымі фактамі, якія прачыталі і пачулі. А па-трэцяе, ёсць? Ёсць і па-трэцяе. Я трэнірую памяць, вучу вершы, запамінаю тое, што прачытаў, каб потым расказаць вам і іншым сябрам. Чакайце! Што, Касечка? Я зараз збегаю, прынясу нататнік і гэтыя правілы запішу. А вы пакуль мульчик паглядзіце. Так, я ўсё запісала. А зараз, на жаль, надышоў час развітвацца.
Засталося толькі паправіць прычоскі. Праверыць заплечнікі, ці не забыліся на што. И отправиться в детячие садки и в школы. Мы жадаем вам цудоўнага дня, сябры. Цікавага і пазнавальнага. А нам застаецца толькі дамовіцца пра наступную сустрэчу. Яна адбудзецца зранку У нашым добраранку! Чакаем усіх, не праспіце.